Лето, солнце, жара, праздничное настроение. Ну, а наша съемочная группа продолжает изучать Гродно. И сегодня мы расскажем вам об улице Ленина. Стартуем с улицы Ожешко. Дом номер 19 находится практически на перекрестке с улицей Ленина. Здание построено в конце XIX века. Принадлежало Обремским, которые дружили с писательницей Лизой Ожешко. К тому же и жили по соседству. В 1940 году здесь была школа с белорусским языком обучения. Позже в доме какое-то время действовали автомотоклуб, станция юных техников, областной институт повышения квалификации учителей. Ну а сегодня располагается управление спорта Гродненского облисполкома. С улицы Ожешко сворачиваем, идем за угол дома номер 19 и оказываемся на улице Ленина. И что первое здесь бросается в глаза? Это огромное изображение на стене дома. Оно очень хорошо видно прохожим со стороны железнодорожного вокзала. Вот именно с него мы и начнем сегодня знакомство с нашей улицей Ленина. Панно «Наука», которое украшает стену старого дома, было создано ленинградскими скульпторами в 1975 году. И, как оказалось, непростое произведение искусства. В этом месте и в это время оно появилось не случайно. Задумка была такая, каб людзі, якія збіраліся вакол сабора, вернікі праваслаўныя, яны, безумоўна, у тым ліку і бачылі і глядзелі гэтае пано «Навука», якое спецыяльна было створана, каб паказаць, што ўсё ж такі навуковыя веды і у цэлым навука з'яўляецца сапраўдным рухавіком прагрэсу, рухавіком жыцця чалавецтва. На гэтым пано, які стварылі ленінградскія на той час мастакі, выяўлены знакамітыя вучоныя, знакамітыя не толькі беларускія, але сусветныя ўзроўню вучоны. Ну, напрыклад, самы крайні справа вучоны, які мы можам бачыць, гэта Мікалай Капернікс з геліяцэнтрычнай сістэмай. Там ёсць таксама і Францыск Скарына, ёсць і Казімір Лішчынскі, знакаміты беларускі атэіст 17 стагоддзя. Таму зноў жа невыпадкова гэтае пано з'яўляецца каля хрысціянскага храма, і яно з'яўлялася вось такім паказчыкам духу таго часу, духу 70-х гадоў, духу савецкага падыходу да рэлігіі. Кстати, скульпторы из Ленинграда, ныне это город Санкт-Петербург, принадлежали движению хиппи. Пока пребывали в Гродно и работали над панно, шокировали своим внешним видом советских граждан. Интересно и то, что до появления панно к торцу дома номер 19 было пристроено кафе, которое горожане называли «Стекляшкой». Здесь можно было перекусить, купить мороженое или холодные напитки. Популярное место было в 60-е. Улица Ленина начала формироваться в XIX веке. Особенно активно с появлением железнодорожного полотна. Первое ее название – улица Топольная или Тополевая, была известна в 50-е годы XIX века. Позже она становится Софийской. Именно это имя она носит долгое время во времена Российской империи. В годы Первой мировой войны немцы назвали нашу улицу Софиенштрассе. Затем она некоторое время была «зеленая». У часы Польши у 20-30-е гады яна была перайменавана і насіла імя маршала Пілсудскага, кіраўніка тагачаснай польскай дзяржавы, ваеннага дзеяча. Калісь адбылося ўз'яднанне беларускага народа ў 1939 годзе, гэтую вуліцу адразу перайменавалі і назвалі яе камуністычнай, але праз некалькі месяцаў назва зноў была зменена і вуліца гэта пачала называцца Ленінскай. У часы нямецкай акупацыі назва гэтай вуліцы была Кёнигсбергштрассе, вуліца Кёнигсбергская. Ну а пасля ваенны перыяд назву вуліцы вярнулі Ленінская, і вось невядома калі, але паступова гэта назва Ленінская трансфармалася проста ў вуліцу Леніна.
Перекресток с улицей Ожешка может показаться началом улицы Ленина, однако исторически эти две дороги не пересекались. Чтобы попасть на Муравьевскую, теперь это Ожешка, с Софийской, сейчас Ленина, нужно было перейти реку Городничанку по деревянному мостику. Ненадежная была конструкция, надо сказать. К тому же с этим местом было связано немало нехороших историй. Канец вуліцы яшчэ пасляваенны перыяд быў каля вуліцы Студэнцкай сучаснай і рэзка быў паварот у левы бок да сучаснага дома Лізы Ажэшкі. Гэтага моста, які мы сёння з вами бачым, яго ў тыя часы не было, а праз Гараднічанку быў такі невялічкі драўляны мосцік, праз які хадзілі людзі праз гэтую рэку, і гэты мосцік у народзе быў названы чортаў мосцік. Чаму чортаў мосцік? Таму што ён вельмі скрыпеў, вельмі быў такі нетрывалы мосцік, зроблены з дрэва, і па ім было сапраўды вельмі так небяспечна хадзіць. Людзі сапраўды баяліся па ім хадзіць, асабліва ў начныя перыяды, таму гэты мосцік празвалі чортаў мосцік. Ён, конечно ж, не захаваўся да сённяшняга часу. У 1950-е гады было прынята рашэнне прадоўжыць вуліцу Леніна, звязаць ее з Ажэшкай і пабудаваць гэты мост, які сёння мы з вами бачым. Автомобильный мост, который соединил улицу Ленина с Ожешко, был построен в 60-е годы 20 века в стилистике сталинского ампира. Теперь и он является ценностью с точки зрения истории и архитектуры. Прекрасное место, чтобы созерцать городские пейзажи.